47,5 тысяч гектараў шматлетніх траў скошана па вобласці. Як паведамілі ў аблсельгасхарчы, гэта 22% ад задання першага ўкоса, прычым 2/3 скошанага ўбрана з сенажацяў. Аграры імкнуцца не страціць ніводнага пагодлівага дня. З палеткаў СВК калгас «Радзіма» Бялынінскага раёна наш наступны матэрыял. Шум мотораў на палетках СВК калгас «Радзіма» чутны ўжо другі тыдзень. Працоўны дзень механізатараў пачынаецца ў 7 раніцы і працягваецца да 8 вечара. Касавіца спыняецца толькі на абед і вячэру. Укос хорошы первы, то есть убрать нужно вовремя. Работаем по максимуму, каждый погожий день нужно славіць. У такі перыяд механізатары бываюць дома толькі ноччу, але ў сем'ях разумеюць, ад працы іх мужчын залежыць многае. Жена на работе, дочка дома, как бы ждуць. Касавіца у СВК «Калгас Радзіма» разгарнулася на плошчы ў 1830 гектараў. Першы ўкос тут плануюць завяршыць да 12 чэрвеня. Заготовлено в настоящее время 1020 тонн сена в пленку закручено и 3050 тонн сенажа. Планируем заготовить 3000 сена, 32 тысячи сенажа и 45 тысяч силоса. Усяго по Бялынскім районе площа першого укоса 6781 гектар. На сегодняшний день 2455 гектаров уже убрано. Снежана Крыжевич, Ирина Бродиловская, Виталий Алексеенко. Новини регион.